Прывітанне, гэта Крысціна Кава і праграма беларускае золата на імі радыё. Прывітанне, даражэнькія сябры, даражэнькія беларусы. Сёння ў эфіры польскага імі радыё у рэдакцыі беларускага золата зноў з вамі я, Наталя Борыс, і ў мяне ёсць спецыяльны госць. Госць, прадстаўляйся. Прывітанне, Васіль Дранько-Майсюк, тэатральны рэжысёр, настаўнік, хто я яшчэ, драматург і майстар на ўсе рукі ў творча-культуралагічным сэнсе. Дзякуй, што запрасіла. Дзякуй, што прыйшоў, згадзіўся. Слухай, ты мне раскажы. Вось ввогуле мы тут усе такія прыехалі да Варшавы, мы ўсе тут знаходзімся. У Польшчы каго куды нас тут зямля раскідала. Як ты вось такі чалавек, ну ты ж беларускамоўны, дарэчы, ты беларускамоўны з дзяцінства ці ты стаў беларускамоўным? Бо я больш беларускамоўнай стала першапачаткова, гэта было ў 22-м годзе, я перавяла свае сацсеткі на беларускую мову. А калі прыехала да Польшчы, ну мне здаецца, вось нешта такое здарылася, што, ну, па-першае, маё асяроддзе стала больш такім беларускамоўным. А па-другое, ну, у мяне і бабуля размаўляла па-беларуску, і мама размаўляла, і размаўляе па сённяшні дзень па-беларуску, то мы на беларускай мове. Але больш было такое расійскамоўнае асяроддзе. А ў цябе як? Ну, мне пашанцавала, я нарадзіўся ў беларускамоўнай сям'і. Мой бацька вядомы, выдатны паэт Леонід Дранько-Майсюк. Для яго беларускай мовы это просто скарб, это самае, што не на ёсць важнае. І таму, конечно, я змалку чуў і казкі Владзіміра Караткевіча, і прозу Максіма Гарэцкага, і нарысы, навелы Міхася Стральцова, і творчасць Максіма Богдановича мне была роднай уже з 3-4 гадоў. Але свядома, каб цалкам гаварыць па-беларуску з раніцы да ночы, і не толькі ў сям'і, а на ўзроўні вуліцы, на ўзроўні двара, гэта быў працэс, конечно, паступовы. У 90-е гады гэта, конечно, яшчэ больш востра абудзілася, калі мы на кароткі час сталі як бы незалежнымі, так, у перыяд з 91 па 94 год. Ну і далей, а цяпер, ну, конечно ж, ну, а на якой яшчэ мове гаварыць? А на польскай? На польскай, само сабой. Мы живем тут, і трэба размаўляць, конечно, і на польскай мове, адной з самых прыгожых моў Еўропе. Вот, ну, на польскай, на беларускай, першую чаргу, паміж сабою. Вось, ну, а расійская мова, спадзяюся, будзе адыходзіць на задні план, пакуль, ну, не знікне дзе-небудзь там у тумане. Ага, дзякуй. Слухай, ну так, я згодна з гэтым, таму што, ведаеш, нават уяўляць сябе і неяк сябе асацыяваць вось з кім? Ну, з беларусамі, так? Ну, мы з'яўляемся беларусамі, і мы застаемся беларусамі. У мяне вось былі папярэднія эфіры, якраз такі адным з было, што як мы можам ввогуле захаваць сябе, сваю ідэнтычнасць, і гэта праз мову, праз культуру, праз свае традыцыі, і гэта і ёсць гэтае захаванне. І вось скажы, для цябе, вось што для цябе, вось як ты захоўваеш, ну, зразумела, акрамя беларускай мовы, так, ты ж ужо сказаў, што ты такі вельмі культурна развіты чалавек, які захоўваеш беларускую ідэнтычнасць. Вось што табе дапамагае у захаванні гэтай ідэнтычнасці як беларуса? Ну, мне дапамагае той, чым я займаюся. Я займаюся вывучэннем беларускай культуры. Я займаюся тым, што... Прабач, сам вывучаеш ці навучаеш? Я і вывучаю, і навучаю, таму што настаўнік, ён сам павінен увесь час вучыцца, адкрываць нешта новае. Напрыклад, я там расказваю дзецям, і не дзецям, і дарослым, нешта цікавае пра Владзіміра Караткевіча, скажам, і ў мяне ёсць цэлы цыкл лекцый, прысвечаных яму. І я працягваю вывучаць гэтае пісьменнік і знаходзіць нешта новае і ў газетах, і ў перыёдыцы, і ў дакументах, і гэта новае дадаецца ў гэтай самай лекцыі.
Ну, што новае? Ну, напрыклад, я больш дэталёва павывучаў ягоную апошнюю вандроўку, калі ён з мастаком Пётрам Драчовым і з фатографам Валентинам Ждановічам яны па Прыпяці вандравалі фактычна за тыдзень да ягонай смерці. Там як бы па днях я это ўсё вывучаў, там адкрыў ягоныя дзённікі, запісныя кніжкі. Я глядзеў, вывучаў адмоўныя рэцэнзіі на яго, як яго стараліся патапіць такія забытыя ўжо крытыкі, як Якаў Герцовіч альбо Іван Кудраўцаў у пачатку 60-х, які не хацелі, каб выйшла асобным выданнем кніга, там, напрыклад, там дзікае паляванне караля Стаха, альбо там тыя ж самыя каласы пад цярпом тваім. Вот мы забываем тых, хто робіць кепскае, а мне цікава, хто тыя людзі, якія, напрыклад, замінаюць Караткевічу, замінаюць Міхасю Стральцову, там, замінаюць іншым нашым творцам. Іх таксама трэба ведаць, і я пра іх таксама расказваю, кажу, што вось і былі і такія. Дзякуй. Ну так, гэта вельмі цікава, ну сапраўды так, бо гэта ёсць не толькі звычайна гісторыя памятае ўсё станоўчае, альбо вельмі не станоўчае, да, калі... А тут трэба глядзець у комплексе. Апошняе, што я цікава паглядзеў, я вывучаў тэму Караткевіча і ягонай вандроўкі ў канцы 60-х па Палессю, калі ён напісаў свой геніяльны эсэй «Званы ў прадонні азёр», дзе ён на старонках часопіса «Маладосць» он так дастаткова выразна выказаўся супраць меліярацыі, супраць таго, як знішчаюцца ў нас помнікі архітэктуры. Это было па тым часе, канец 69-го, дастаткова востра і смела. Это выйшла ў 12-м нумары «Маладосці». І затым у газеце «Лім» галоўны рэдактар пад псеўданімам напісаў такі здзеклівы артыкул з Караткевіча, што не трэба, ўсё ў нас цудоўна, ўсё ў нас як мае быць і гэтак далей. Я падумаў, ах, які ты нядобры галоўны рэдактар, Леонід Прокша. А пасля я паглядзеў той самы «Лім» за той самы час і ўбачыў, што пасля Прокша праз тыдзень дае там платформу для таго ж Караткевіча і змяшчае станоўчую рэцэнзію на яго кнігу «Мая Іліада», затым дае яму магчымасць там апублікаваць нейкі свой артыкул, затым тое сёе 5-10, і ўжо гэты Прокша пака ўжо гэта не проста там адмоўны персанаж, доктар Зло, а это чалавек, які з адно боку вымушаны выконваць заданні, якія спускаюцца зверху, а з іншага боку стараецца таксама нейкім чынам паспрыяць Караткевічу. Вот такі вот неадназначны персанаж, і пра гэтую цікавую неадназначнасць я таксама стараюся на лекцыях расказваць. І это тое новае, што вось акурат ты знаходзіш, бачыш, адкрываеш. Так, але я ведаю, што ты яшчэ нешта цікавае знайшоў пра цётку Алаіза Пашкевіч. Так, і гэта нават на сваёй старонцы на Фейсбуцы. Я вельмі люблю гэтую жанчыну, гэтую паэтку. Это першая беларуская жанчына-зорка. І, дарэчы, зараз я зрабіў такі спектакль з Аленай Баяравай пра яе. Дарэчы, сёння магла бы да нас прыйсці. На вялікі жаль, людзі занятыя, асабліва цудоўныя артысткі, рэпетыцыі, спектаклі, але абавязкова запрашаем. Запросім. Калі будзе цікава, пішыце, калі ласка, і мы запросім. І вось мы зрабілі спектакль пра Алаізу Пашкевіч з акцэнтам на яе дзейнасць рэвалюцыйную ў Вільні 905 года, калі яна была зоркай проста тагачаснай рэвалюцыі. А затым з акцэнтам, калі пачалася рэакцыя, калі рэвалюцыя была задушаная, яна вымушана была стаць эмігранткай. І мы расказваем пра гэта. Але не з тым акцэнтам, што ой, жах, эміграцыя, божа мой, як это, ой, акурат тэма наша. Так. Вось. А мы расказваем, што, можа быць, і не так всё і кепска. Бо яна, напрыклад, там змагла паступіць ва Львоўскі універсітэт, затым у Кракаўскі. Яна змагла хадзіць на спектаклі Выспянскага. Яна пачала знаёміцца з польскай багемай, якая жыла і ва Львове, і ў Кракаве. Яна шмат што адкрыла для сябе. Яна шмат што даведалася. І яна, калі вярнулася на радзіму, это быў такі чалавек інтэлектуальна ввогуле вельмі развіты, чалавек шырокіх кругаглядаў. Таму эміграцыя можа быць і добрая, проста трэба яе скарыстоўваць на карысць. Не плакацца, ой, мы бедныя і няшчасныя, а браць усё, што дае нам Еўропа. А мы сапраўды знайшлі разам з Аленай адрасы кракаўскія, дзе яна жыла. Мы акурат у Кракаве выступалі, мы знайшлі адну кватэру па вуліцы Яна Сабескага, другую па вуліцы Людамірскага, 11, акурат, дзе яна жыла. Знайшлі это, знялі такія кароткія відэа, і гэта ўсё можна паглядзець у нас на старонцы літаратурнага віра. У нас ёсць падкаст «Літаратурны вір», дзе мы разам з Аленай акурат шмат пра што расказваем. У тым ліку пра тое, што мы знаходзім і адкрываем. Бо ніхто, акрамя нас, не знаходзіў гэтыя кватэры.
Ага, супер. То можа быць, калі мы вернемся да Беларусі, ты таксама станеш тым самым знакамітым тым самым чалавекам, які будзеш ужо там распавядаць, як гэта ўсё адбывалася ўжо ўнутры Беларусі, ты зможаш гэта расказваць. Я спадзяюся, што так і будзе. Магу, ну так, внутры, а пакуль што онлайн, пакуль што выкладаю онлайн лекцыю, тым ліку і пра Лызу Пашкевіч, і пра нашых мастакоў, я не толькі пра літаратуру, пра мастакоў расказваю, які 100 гадоў таму назад стваралі геніяльную графіку, жывапіс. І моя задача на фактах, на дакументах, на канкрэтных прыкладах паказаць, што нашае мастацтва не горшае за еўрапейскае, а можа быць нават не можа быць на адным узроўні, што мы павінны ганарыцца сваім, і яно не горшае за творчасць нашых суседзяў з Масквы, там, з Расіі, а нам все жыццё ўбівалі ў галаву, што вось там нумар 1, а мы заўсёды нумар 2, 3 ці 4. А гэта не так. Што мы выдатныя, мы цудоўныя, мы вельмі таленавітыя, і паказваюць на прыкладзе вот гэта графіка, гэтага пісьменніка, гэтага паэта. І людзі это бачаць і ўсведамляюць, у іх з'яўляецца гордасць за сябе. Ну, тое ж самае рабіў Владзімір Караткевіч, калі пісаў свае дэтэктывы пра супербеларусаў, рыцарскія раманы і іншыя файныя рэчы. Добра, то глядзі. Атрымліваецца, што сапраўды я згодна з тым, што калі мы знаходзімся ў эміграцыі, мы можам браць тое, што мы можам узяць, і не траціць сябе, не згубіць сябе. Не, набірацца новай інфармацыяй, узбагачацца. Вось што трэба абавязкова, тому што наша, не наша з табой бяда, але ёсць такі стэрэатып, што эміграцыя это трэба толькі сумаваць па радзіме і ўсё спрымаць пад знакам мінус. А так не трэба. І так ясна, што туга па радзіме. Это ўсё зразумела. Это як калі ты выйшаў на мароз, трэба адзець шапку і шалік. Это і так, пра гэта можна не гаварыць. Але можна скарыстаць мароз для нечага, не ведаю для чаго, для загартоўкі, там, для нейкіх яшчэ момантаў важных. Тое ж самае, як можна скарыстаць эміграцыю. Можна выдатна скарыстаць. Бачыш, я як псіхолог бачу іншую карціну праз тое, што да мяне звяртаюцца. Зразумела, што тыя, у каго ўсё добра, яны да мяне не прыходзяць. Да мяне прыходзяць тыя, каму кепска. І я бачу натуральна такое, што цяжка людзям, цяжка. Я не скажу, што яны там скардзяцца ці нечага там шукаюць, патрабуюць, але яны страчваюць не толькі вось гэтыя нейкія апоры, якія ў іх былі. Акрамя таго, што там жыллё, там нейкія там, не ведаю, бацькі, напрыклад, тыя ж могілкі сваіх родных. Але нават тое, што прафесійна страчваюць шмат хто сябе. Бо пакуль атрымаеш там пацверджанне таго ж дыплому, а есці хочацца сёння, і на вуліцы жыць не будзеш сёння. І вось праз гэта атрымліваецца, што людзі уходзяць у дэпрэсіўны такі стан. І зразумела, што вось станоўчыя таксама прыклады нам вельмі патрэбныя, што можна зрабіць, што трэба заставацца сабой. Вось ёсць некалькі станоўчых прыкладаў. Знаеш, першая Лайза Пашкевіч, так? То, што она прабыла з 906 года па 11 год в эміграцыі, гэта для яе быў 1+. Яна і вандравала па Еўропе, яна аб'ездзіла там... А ў якім узросце гэта яна была? Яна з 1876-га, у 30, лічы, што ў 30 гадоў яна эмігравала. У 30 гадоў эмігравала. Вось, яна ездзіла па Еўропе, глядзела, што там в Італіі, што ў Швецыі, у Фінляндыі. Таму в універсітэтах вучылася. Другі прыклад Клаўдзій Душ-Душэўскі, які з'ехаў але мабыць, яна не чакала столькі карту побыта па 2-3 гады. Таму яна магла вандраваць па ўсёй Еўропе. У нас трохі ёсць такая праблемка. У мяне дачка акурат з марта 24-го года, вось толькі зараз ёй прыйшло станоўчае, што яна можа атрымаць карту. Так это цудоўна. 2,5 гады. Але ж прыйшло. Я не дагаварыў. Клаўдзій Душ-Душэўскі. Так. Знакаміты наш нацыянальны дзеяч, лідар. Ён у 30 з нешым гадоў, там ужо было за 30, вывучыўся на архітэктара і стаў у Коўні галоўным архітэктарам. Вывучыў літоўскую мову, стаў архітэктарам, стаў выдатна зарабляць. Ён памяняў сябе цалкам, перазагрузіў. Он забыў пра свае мінулыя прафесіі, вывучыўся ў новай прафесіі, стаў паспяховым, вельмі паспяховым.
Вот. І ў нас шмат ёсць такіх прыкладаў, калі эміграцыя нас робіць мацнейшымі. Так, гэта сапраўды так. Таму Ну, глядзі, ты таксама. Вось давай пра цябе. Яны ўсё супер, малайцы, але гэта было трохі іншы, 100 гадоў розніца ў ім нас. было значна цяжэй. Я не кажу, што камусьці было лягчэй цяжэй, зразумела, так? Я, пра цябе, так? Што для цябе, вось, што ты для сябе робіш такога, каб заставацца вось у сваёй, захоўваць сябе ў гэтым асяроддзі, дзе ты зараз знаходзішся? Як ты развіваешся вось так? Я ведаю, што вельмі шмат дзе. І спектаклі, і ўсё на свеце. Разам з Аленай Баяровай мы стварылі такі тэатр на дваіх, тэатр «Цуд», ад слова «цэнтр удасканалення драматургіі. І паказваем зараз актыўныя дзіцячыя спектаклі. І па творах Караткевіча, і зараз у нас будуць прэм'ерныя паказы па вершах Ларысы Геніюш. Это інтэрактыўныя спектаклі, дзе і дзеці, і дарослыя могуць прыняць удзел як яшчэ адныя артысты. І это таксама такая тэрапеўтычная дзейнасць, скажем так. Вось мы гэтым займаемся, это шмат, на это ідзе праца, шмат высілкаў. Мы робім падкасты. Я актыўна выкладаю для самых розных узростаў, ад 4гадовых до 94гадовых. Таму записывайтеся на мои заняткі. Без праблем, што называецца, ёсць і групавыя, ёсць і індывідуальныя, і прытым тэмы самыя шырокія ў культуралагічным сэнсе. Ад літаратуры до акторскага майстэрства, ад гісторыі мастацтваў там до проста гісторыі, развагаў пра наш лёс. І ўсё это аптымістычна, але это не тупая такі аптымізм і раўра, а ён заснаваны на фактах і заснаваны на канкрэтных прыкладах, якія нас таксама робяць мацнейшымі і даюць нам надзею. Таму так, я пакуль што, можна сказаць, у беларускай культуры, таму што беларусаў, дзякуюць Богу, шмат па ўсім свеце, ад Францыі да Канады. Але таксама, конечно, я разумею, што мы тут будзем надоўга, вельмі надоўга, і таму, конечно, трэба будзе ісці ў нейкім сэнсе шляхам Дуждушэўскага. Магчыма, рабіць спектаклі, калі яшчэ не на чыстай польскай мове, каб не было акцэнту, магчыма, нават рабіць нейкія спектаклі без словаў, на гуках, на нейкія агульныя тэмы. Але, это такія планы, але это тая заканамернасць, якая, таксама будзе неўзабаве. Таму будзем так працаваць, і ўсё будзе выдатна. Слухай, але гэта так, сапраўды цікава. Я ведаю, ёсць, ввогуле ў псіхалогіі ёсць такая накіраванне, як псіхадрама. І там якраз такі праз тэатральныя розныя пастаноўкі, без слоў, нешта людзі паказваюць праз нейкія пантамімы ці праз пражыванне цела. Яны таксама ідзе тэрапеўтычны эфект вельмі. Будзем мы таксама ў гэтым развівацца, таму што, дзякуюць Богу, я не адзін, у мяне ёсць цудоўная паплечніца, якая не толькі шыкоўная артыстка, але яшчэ і майстар на ўсе рукі. Яна можа і лялькі рабіць. У нас там ёсць лялькі цудоўныя, лялечныя спектаклі. Яна майстар па касцюмах. Увогуле, з Аленай можна ствараць любое дзейства, і это будзе файна. Так, я ведаю, што ты з дзецьмі шмат працуеш, і вось то, што дзеці-удзельнікі, я нават сама не адзін раз была на тваіх спектаклях і бачыла, як дзеці загараюцца, як дзецям гэта цікава, і калі яны ўдзельнічаюць, калі яны самі артысты. Можаш пра гэта распавесці? Я выкладаю ў некалькіх школах. Вось ёсць цудоўная школа, якая працуе пад эгідай Акадэміі добрай адукацыі, каля метро Плотская, там спадар Егор Сурскі, галоўны такі наш лідар, так? Там я ў асноўным выкладаю, конечно, беларускую літаратуру, але яна ў нас становіцца таксама такой тэатралізаванай. І дзеці вельмі цікава слухаць не толькі пра пісьменнікаў, але і пра гарады, пра грады расказваю, пра Менск, пра Бабруйск, пра Гародню. Ёсць больш тэатралізаваныя заняткі ў школе імя Равенскага пад кіраўніцтвам Галіны Казіміроўскай. Там мы робім чыста спектаклі. Вот у нас быў такі тэатралізаваны серыял пра Усяслава Чарадзея, дзе дзеці самі прыдумлялі пра яго фантазійныя цікавыя гісторыі прыгодніцкі, мы это ставілі. Зараз у новым сезоне будзем нешта новае рабіць. Таму так, дзеці, яны ратуюць і мяне. От для мяне таксама такія лекі, бо ты з імі працуеш, адкрываеш нешта новае, і гэта яны прымушаюць цябе не быць занудным. Яны цябе не прымушаюць быць правільным, не прымушаюць быць псеўдатрагічным. Таму што я не люблю ў спектаклях,
Это сум, развагу, трагізм, роздум. Этого мне не трэба. Это мне хапае у навінах паглядзець, пачытаць. Ці раніцай якую-нибудь там паглядзець зводку навін, і мне дастаткова. Мастацтва мусіць быць, як мне здаецца, іншым. Больш святочным, простым, зразумелым, вясёлым, каб мы это шаленство, якое вакол нас, неяк перажывалі вот так тэрапеўтычна, скажем. Мгм. Добра, ну глядзі, вось дзеці, зразумела, што ў нас тут дзеці ёсць розныя, ёсць там і расійскамоўныя, і беларускамоўныя дзеці. Спектаклі на беларускай мове. Як дзяцей пераводзіць на беларускую мову? Зразумела, тыя, хто беларускамоўныя, пытанняў няма. Але ж прыходзяць да школкі розныя дзеці. І як пераводзіць дзяцей на беларускую мову? Шчыра скажу, бывае больш праблема з бацькамі. Бывае часам бацькі менш вераць сваім дзецям і кажуць: ой, а вы не маглі бы па-рускі гаварыць? Наш не зразумее. Кажу, ўсё зразумееце, яна зразумее. Дзеці ўсё цудоўна разумеюць. А як дзеці, якія прыязджаюць сюды, а ўжо праз 2 тыдні пачынаюць разумець польскую мову? Так жа і дзеці, якія там з Грузіі, напрыклад, прыязджаюць, там беларусы, але з Грузіі ці яшчэ адкуль там, допустим, не чулі беларускую мову, выдатна яны пачынаюць яе разумець, адчуваць. А калі якое слова ім не яснае, ты, конечно, ты ім тлумач перакладаеш. І ўжо за які месяц ўжо праблем амаль і няма. От сапраўды. Дзеці больш хуткія, у іх мозг развіты так, калі ім цікава тое, што ты прапануеш, яны цябе і захочуць зразумець. І ніякіх праблем тут абсалютна не будзе. Добра. Скажы, вось наша перадача сённяшняя называецца «Не згубіць сваё». Это важна, вельмі не згубіць сваё. Так. А што вось для цябе гэта самае сваё і як яго не згубіць? Ну, гэта элементарна, гэта як у паляка. Што для паляка важна? Гэта яго мова, гэта яго культура, касцёл, фільмы Анджэя Вайды, сериал 1670, гениальнейший, просто мой любимый, так? Это вот базовые понятия, якія ўжо і у паляку, у французаў ёсць, яны пра гэта не думаюць, яны ёсць. А нам же трэба тыя шуфляткі ў сябе засоўваць нейкім чынам. Ну вось прапануй, якія шуфляткі? Вось, ну, мова зразумела. Беларуская так. мова, цікавасць да сваёй культуры, веданне свайго, гордасць за сябе як за беларуса, не адчуваць сябе чалавекам другога гатунку, не пасаваць перад там нахабным суседам з усходу. І ўжо гэты працэс пасля там 20-22 года адбываецца. Калі ўжо на слово Беларусія ёсць уже актыўны адпор, а раней яго не было, фактычна амаль што так, ужо пачынаецца гэта ломка. Ужо пачынаецца адчуванне, што ў нас свая краіна, мы не адна страна, да? А мы асобны народ, які калісьці быў вельмі гордым, вельмі моцным, які даваў адпор і татарам, і маскалям у часы Альгерда. А было такое, мы былі вельмі моцныя, так? Які затым ламалі, апускалі там, здзекаваліся і прымушалі ператварацца ў рабоў. Зараз ідзе ўжо марудны, але паступовы гэты працэс. Таму вот это базавае адчуванне. Гордасць за сябе, адчуванне, хто ты ёсць, і ўсё гэта знітавана на беларускай мове, на беларускай культуры, на вершах Владзіміра Дубоўкі, Міхася Стральцова, на прозе Владзіміра Караткевіча, Янкі Купала, Якуба Коласа. Гэта трэба таксама ведаць. І гэта трэба чытаць, і тады ты будзеш разумець, хто ты ёсць. І моя задача, калі я расказваю, вот менавіта паказваць моцных, выразных, файных беларусаў і ў жыцці, як той быў Якуб Колас, і ў іхніх творах. Не тое, што там школьная праграма можа раней даваць, што мы толькі ў лапцях такія сумныя, сярмежныя, а мы цалкам ёсць і іншыя. І моя задача это паказаць. Ага. А глядзі, мы ў Беларусі калі жылі, мы жылі на вуліцы Алеся Гаруна, і гэта вельмі выдатна, што быў час, калі называлі вуліцы выдатнымі беларускімі пісьменнікамі, і зразумела, што ну, дзеці не ведалі, адкуль ведаюць, ну жывём і жывём. І я ім расказвала, і мы чыталі і вершы, і вось верш «Ты мой брат, каго зваць беларусам», так? Роднай мовы сваёй не цурайся. Так, я акурат пра Алеся Гаруна цэлую таксама лекцыйны серыял дзецям расказваў пра яго прыгоды і ў Сібіры, і рэвалюцыйныя, як ён плытагонам быў, як ён жыццём рызыкаваў, якія вершы былі пра ваўкалакаў, такія брутальныя, і шмат чаго іншага, так? Так, і вось гэта таксама, што калі нас слухаюць тыя, хто ў Беларусі, спытайце, паглядзіце, на якой вуліцы вы жывяце, і
распавядзіце сваім дзецям, пра што гэтая вуліца. Ну, зразумела, што калі гэта пра Беларусь, так, калі гэта беларуская сапраўды. Добра. То глядзі, ведаеш, калі я жыла ў Грузіі, ну, так было ў маім дзяцінстве, калі быў яшчэ Савецкі Саюз, я жыла ў Грузіі, і грузінскія дзеці з малога дня ведалі Вахтанга Горгасала, царицу Тамару, Шота Руставелі, то есть яны сваіх ведалі. І што самае цікавае, прайшло вось шмат гадоў, я уехала, калі мне было там 11-12 гадоў, а потым я ўжо, ну, некалькі разоў ездзіла, там у мяне сестра двоюродная засталася, і сябры. І калі я прыязджала туды, вось новае пакаленне, зразумела, ну, это ўжо як мае дзеці такія вось малыя. Я памятаю, едзем у аўтобусе, і там дзеці нешта размаўляюць паміж сабой, а я ведаю грузінскую мову, я размаўляю таксама, і, ну, магчыма, ўжо, канешне, не так, як раней, але нешта засталося ў памяці. І дзеці паміж сабою размаўляюць, і пра настаўніцу сваю кажуць. І адзін кажа: да, типа, это Тамара, а другой такой: да, царица Тамара. Ну, для іх вось гэта некае такое пра тое, што яны не проста ведаюць, але ведаюць, ідзе прымяніць сваіх вось герояў, што яны, для іх гэта вельмі важна. Вось як ты кажаш пра Польшчу, так, што сваіх герояў ведаюць. Таксама і, ну, іншыя краіны. І для мяне было вельмі дзіўна, калі я пераехала ў Беларусь. Ввогуле для мяне было шмат што дзіўнага, ну, мяне гадавалі ў Беларусі. Я памятаю, я маме казала: мама, навучы мяне беларускай мовы, бо ты ведаеш чога, а я нічога. І, ну, пра тое, што калі я пераехала да Беларусі, мне было дзіўна, што дзеці, ну, мае аднакласнікі, ім не цікава не гісторыя, яны не вывучаюць гэтыя вершы, яны пытаюцца неяк іх там не вывучыць, а недзе вось адзін аднаму на спіну павесіць гэты верш, прачыталі са спіны у іншага, каб можна было адказаць, і ўсё. І, ну, мне было незразумела, чаму гэта так, бо я гадавалася ў іншым. Так гэта ж натуральна, таму ж палітыка беларусізацыі была з 1921 года па 1929. Актыўная фаза з 24-25 па той же 29, нешчасныя 4 гады. Затым новая хваля беларусізацыі была з 91 па 94. І таксама 4 гады. І таксама увесь час 4 гады. Усяго за ўсю гісторыю Беларусі, за ўсю гісторыю, так, толькі 8 гадоў беларусізацыі. А пасля гэтага, калі ты гаворыш па-беларуску, ты нацыяналіст, ты нацдэм, на цябе могуць напісаць данос, ты можаш фізічна быць знішчаны. У 30-е гады гаварыць па-беларуску на вуліцы было небяспечна. Ты аўтаматычна станавіўся нацыяналістам. Пасля другой сусветнай вайны ізноў рэпрэсіі былі, якія моцныя, людзей саджалі. Это быў страх гаварыць па-беларуску. Вялікі страх. Але ведаеш, мне зараз падабаецца, ёсць жа у нас зараз шмат хто, тыя, хто засталіся ў Беларусі, тыя, хто гаворыць на беларускай мове. Той самы... Не, так это зараз это так, зараз так. Я просто кажу пра тое, што это ўсё выдаўлівалася. І расійская імперыя, і сталінская імперыя, і Хрушчоў са сваёй русіфікатарскай палітыкай, і жахлівы Машэраў. Это ўсё, ну, высякалася і вырубалася. І сюды шмат прыязджала з Расіі, шмат прыязджала людзей, якім на ўсё это было пляваць, і таму не дзіва, што, конечно, у свядомасці беларуская мова это была мова, ну, небяспекі. Ты гаворыш па-беларуску, цябе могуць кінуць турму. А затым ужо навошта, калі ўсё ў нас пераведзена на расійскую мову. Таму это была планамерная такая палітыка, але дзякуюць Богу, што она не дала плёну. І дзякуюць Богу, што пасля што ўжо ў 20-е гады нашага стагоддзя пачынаецца ўжо іншая сітуацыя, якую, я спадзяюся, будзе не спыніць і не стрымаць. Ну, я таксама спадзяюся, што тыя беларусы, якія нават знаходзяцца па-за межамі Беларусі, таксама і ў Беларусі шмат пачынаюць размаўляць на беларускай мове. Нават пра тое, што ідэнтыфікаваць сябе за межамі Беларусі, пра тое, што, ну, украінцы размаўляюць па-украінску, палякі размаўляюць па-польску. А чаму я павінен па-расійску размаўляць?
Абсолютно не павінен, конечно. Ну, і я таксама, і хочацца тады размаўляць са сваімі на сваёй мове. Ну, тады ты беларус, тады ты не станеш там кімсьці іншым. А калі ты хочаш стаць там рускім там ці яшчэ кім-небудзь, ну размаўляй тады па-руску. Не, ну зразумела, што ёсць некая інтэрнацыянальная мова, калі ты там казахі, напрыклад, ну з Казахстана нехта прыехаў, ці з Узбекістану, ці з іншых краін. І калі мы ўсе разам, мы не можам размаўляць на розных мовах, ну польскую, магчыма, мы не ведаем столькі добра, каб размаўляць, мы можам на расійскай мове, тут нічога такога няма. Пакуль яна выконвае гэтую ролю, ну спадзяюся, што праз пэўны час яна страціць сваю такую паноўчую існасць, а затым ввогуле сыдзе ў нябыт. Слухай, у мяне яшчэ вось пытанне, вернемся да дзяцей, так, вось глядзі, я шмат ведаю, што дзеці, якія пераязджаюць да Польшчы, асабліва малыя дзеці. Ужо падлеткі там зразумела трохі, але вось малыя дзеці, і яны ў нейкі час не тое, што на беларускай не хочуць размаўляць, яны нават на расійскай не хочуць, яны кажуць на польскай. У мяне такое было, у меня сын быў у 7-м, мне здаецца, класе, і мы ну, бачу, што там ёсць дзеці, але яны ўсе паміж сабой на польскай мове, а потым ён кажа, а гэтая дзяўчынка з Беларусі, але яна не хоча, каб пра гэта ведалі. Вось гэта пра тое, ну, не пра тое, што яна саромеецца, ну, магчыма, саромеецца, ну, там, па сваім узросце. Але вось такіх дзяцей, я разумею, што пераконваць дзяцей, што ты там беларус, захоўваем беларускае, ну, калі дзіця не хоча, асабліва калі гэта падлетак, ужо 7 клас, ну, это 12-13 год, так, тут ужо няма чаго. Але дзеці пачынаюць размаўляць на польскай мове, калі ў сям'і размаўляюць на расійскай, у школе на польскай, якім чынам магчыма ўсё ж такі іх, ну, ім дапамагчы прыйсці да беларускай мовы, калі не праз бацькоў. Ну, зразумела, што тут першапачаткова бацькі, ну, тут без варыянтаў. Але ёсць усё ж такі гэтыя нашыя гурткі, ёсць нашыя школкі, так, там, дзе ўсё ж такі вось беларускія. І ці магчыма гэтых дзяцей перавесці на беларускую мову? Ну, ты ўжо там трохі казаў, што там бацькі просяць, але дзеці хутчэй, так? І мы кажам, калі малыя дзеці, гэта зразумела. А тут, ну, калі вось 10-12 гадоў такія вось. Ну, ты сама ну, все адказала. Задала пытанне, адказала. Ну, сам себе ваза, сам себе роза. Ну, да? таму што сапраўды ўсё залежыць ад бацькоў. Калі ў мяне заняткі ў нейкай школе толькі раз на тыдзень, ад сілы 2 гадзіны, то я не магу зрабіць суд і зрабіць так, каб яны ўсе пачалі гаварыць па-беларуску. Я магу іх зацікавіць, я магу стварыць максімальна нейкія камфортныя, такія тэатралізавана вострасюжэтныя, інтрыгоўныя умовы, каб яны даведаліся, што тут быў такі Ўсяслаў Чарадзей, што быў такі Максім Богданович, што быў такі там Гервасій Валіваха, я кажу, літаратурных герояў і літаратараў, так? І давайте мы ў гэта пагуляем хаця б крыху. Вот это я магу зрабіць, скажем так. А далей зноў жа ўсё залежыць ад бацькоў. Калі бацькі гавораць там па-расейску сваё, там па-польску, то іх няма ідэнтыфікацыі, што яны беларусы. Па-любому это сям'я. У сям'і трэба, каб была база. Мы беларусы, у нас свая класная культура. Зараз мы волею лёсу тут, але ведае польскую мову дасканальна, без акцэнту, без нічога. Але памятай таксама, хто ты ёсць. Таму што это вельмі класна, это цудоўна, у нас сваё, бам-бам-бам. І плюс у нас з Польшчы свая супольная, файная гісторыя пад назвай Першая Рэч Паспалітая, так? І трэба памятаць, што і мы там былі таксама. Разам з палякамі. Як у гэтым же серыяле 1670, так? Дзе нават такі там Богдан быў такі весь нацыянальна такі за палякаў, але кажа, я люблю палякаў і літвінов, наш беларус. Таму трэба, конечно, каб нейкі падмурачак быў сям'і, ці каб быў давер да настаўніка і была максімальная колькасць гадзін, каб я мог мець час максімальна ўсё гэта ўкладваць, і бацькі таксама гэтаму спрыялі. А іначай нічога не будзе, будуць новыя палякі і ўсё. Ну, вот. Ну, так. Ну, ці новыя армяне, ці новыя грузіны, гледзячы, куды вы пераязджаеце. Зноў залежыць ад бацькоў. Вот ім хочацца, каб
іхнія дзеці захавалі сваю беларускасць чамусьці, яны это будуць рабіць, будуць шукаць спецыялістаў, мы памочнікі, будуць шукаць памочнікаў, інструменты нейкія, якія дапамогуць это. А калі ім это не трэба, дык оно і не будзе. Ну толькі калі само дзіця, зноў жа так, сіндром Максіма Богдановича, раптам падумае, а вот хачу быць беларусам. І такое таксама бывае. А раскажы пра гэты сіндром. Ну, сіндром Максіма Богдановича, калі яго там у 3,5 гады вывезлі з гародні, бацька вывез пасля смерці маці у Ярославль, і вакол была, ну, Ярославль, это самае, што ненавісць Расія. Все па-расейску гавораць, няма ні слова беларускага, але затым наступае слаўны 905-906 год, з'яўляюцца першыя беларускія газеты, першая хваля цікавасці да нацыянальнага, развіваюцца тыя народы, Украіна, там, Польша, пад пятой ж расійскай імперыі, беларусы пачынаюць нешта. І нашаму Богдановичу, Максиму 12-гадоваму, 13-гадоваму, это становіцца вельмі цікава. І ён падумаў, Ну, гэта звычайна, падлетак. Я падлетак, я вырашыў, я буду беларусам. І ён самастойна, не чуючы мовы, не чуючы этой фанетыкі, ўсё, ён вучыць беларускую мову і стараецца быць беларусам. Нягледзячы на тое, што з яго там пасмейваюцца і не веруць у яго ні тата, ні цётка, ні сябры там, ні шмат хто яшчэ. Ён адзін. Але ён это вучна стараецца, конечно, гаворыць з акцэнтам, конечно, памылкі, русізмы. І вось так ён сам сябе робіць, не маючы фактычна на першым этапе ні ад кога з родзічаў ніякай падтрымкі. Вау, супер, я не ведала гэтага. Вось такое ёсць, я пра гэта таксама расказваю, так? Ага, вельмі цікава. І затым он становіцца унікальным. Татушка яго ўжо забылі, тых родзічаў усіх, ніхто іх не памятае, а ён ёсць, і ён унікальны. Вось. Так, ну, гэта дзякуй вялікі нам за такі расповед. Я спадзяюся, нашым слухачам таксама цікава пра гэта пачуць. Вельмі важна быць унікальным. Хочаш быць унікальным, будь беларусам. Навошта ісці за мацнейшым? Я разумею, што ну, чаму не добра ці па-польску гаворыць, а ў рускай школе па-руску. Псіхалогія, мы ідзем за мацнейшым. Мы не хочам ісці супраць плыні вады. Ну, я б сказала, вады. не за мацнейшым, а за натоўпам. Ну, так это натоўп. Каго больш... А натоўп — это сила. Вот эта сила тебе ідзе, і ты ідзеш. А это ж не заўсёды, ну, цікава быць просто нейкім там адным з. А індывідуальнасцю ж быць цікавей. Індывідуальнасць застаецца ў гісторыі, яе пасля вывучаюць, і яна нешта можа новае даць. Таму моя задача расказваць пра такія індывідуальнасці, якія ведаюць і замежныя мовы ў эміграцыі, цудоўна ведаюць, і могуць там спраўдзіцца, але не забываюць, хто яны ёсць, і для беларускай культуры шмат чаго файнага, цікавага робяць. Вот і ўсё, вот такі шлях. Дастаткова вясёлы, і тады, дарэчы, не будзе часу ні на дэпрэсію, ні на што іншае. Ну, часу на это няма просто. І хацеў бы, а калі? А трэба мову вывучаць, а трэба пісаць, а трэба тварыць, Ну, ствараць, так а вось. трэба... Няма часу, калі. Вот. Таму я люблю яшчэ, дарэчы, не дэпрэсія слова, беларускае слово смутнаглядства. Это синонім дэпрэсіі, ад слова смутна глядзець. Таму няма часу на смутнаглядства. Шмат чаго цікавага нас чакае. Тут. І не толькі тут. Глядзі, некалі таксама вяртаюся да свайго дзіцячага такого вопыта, да, досведу. У нас быў ксёндз, і ён быў з Германіі, з Нямецчыны, і ён добра валодаў расійскай мовай. Але ён прыехаў у Беларусь, вывучыў беларускую мову, і гэта, ну, акурат былі 90-е годы. І ён вывучыў беларускую мову, і ён імшы спраўляў па-беларуску, і казані казаў па-беларуску. І вось такая, ну, я не скажу, што гэта была беларусізацыя, бо гэта ўжо які 96 які год быў, да, 97-й, вось той час. Але было вельмі цікава, бо я ў яго хронікі вела. Была такім дапамагатарам. І таксама на беларускай мове я вела гэтыя хронікі, і вось для мяне было дзіўна, што чалавек, ну, ввогуле, ён ведае расійскую мову. Можна ўзяць мшал, тады яшчэ мшалы не былі перакладзены нават на беларускую мову, не ўсе былі, так? І можна было на польскай мове таксама, ну, не было праблемы. Але ён вывучыў беларускую мову дзеля таго, каб размаўляць з беларусамі на беларускай мове, весці імшы і казані казаць на беларускай мове. Таму што ён прыехаў у Беларусь, а не ў расійскі рэгіён.
Ён І выехаў з расійскага ну ён некалі там служыў, але ён вывучыў. так я маю на увазе Ну. псіхалагічна ты прыязджаеш з Расіі, можаш спрымаць это як самастойную краіну ці як адзін з маіх рэгіёнаў. Ага. Вот і ўсё. Таму это просто вельмі культурны чалавек. Плюс яшчэ ў каталікоў уже таксама ёсць такое вельмі выдатнае правіла, што ў якой ты краіне служыш, На той мове. на той мове ты павінен. Мгм. Тое, чаго няма, напрыклад, у праваслаўных папоў. Мгм. Няма такога. Они все там па-рускі фактычна гавораць, амаль што ўсе. Так, і нават у Вось. Польшчы я была ў царкве, і я бачыла, што ў Польшчы таксама на стараславянскам, а я кажу, а чаму тут на рускам размаўляюць, а палякі ўвогуле разумеюць, што да іх прамаўляюць, бо гэта ж палякі ўсе Мгм. на імшы. Цікава. Згодна. Таму больш павагі да прадстаўнікоў гэтай файнай канфесіі. Так, дзякуй, бо таксама з'яўляюся каталічкай. Добра. І Я ж працаваў у каталіцкім цэнтры у Менску. Сястра Часлава кіравала, і мы недалёка ад метро Пралетарская. І перад тым, як я з'ехаў, я там спектаклі рабіў каталіцкі, сам не будучы каталіком. Боже мой, якая это была радасць. Рабіць каталіцкія рэчы я люблю. Я зрабіў нейкую страшылку такую про ваўкалака і кажу аднаму ксяндзу, это нічого ж там ваўкалакі, монстр, кажа, нормально. Хай герой спяша будзе грэшнікам, хай паўспектакля там чорт ведама што адбываецца, але пасля ж цябе ж перараджаецца, і гэта, я кажу, так, вот это нормально. І таму я вельмі люблю і каталіцтва, вельмі люблю каталіцкія рэчы. Вельмі. І спектаклі, і фільмы, і скульптуры, ўсё гэта. Это мне вельмі блізка. Добра, глядзі, калі да цябе, напрыклад, прыйдзе чалавек, які, вось нашы беларусы у эміграцыі кажуць, хачу з чагосьці пачаць вывучаць беларускую культуру, што параіш пачытаць, што ты яму прапануеш? Я магу прапанаваць, конечно, класічна з Якуба Коласа і Караткевіча, таму што это былі аўтары, якія пісалі ва ўсіх жанрах, амаль ва ўсіх жанрах, і для самых розных узростаў. І можна знайсці такія тэксты, якія будуць вельмі зразумелыя. Усім. У Караткевіча шмат цудоўных падарожных нататак, і праз ягоныя нататкі можна пазнаёміць з нашым краем выдатным. У яго ёсць казкі, у яго ёсць баявічныя рэчы, так дэтэктыўныя. Праз гэта можна зацікавіць, а ў дэтэктыўных і баявічных рэчах згадка пра Беларусь минулую, пра Беларусь сённяшнюю, там пра розных дзеячаў, і праз гэта можна ўжо ісці расказваць пра іх далей, скажем так. Я прасказаў бы пра Францішка Аляхновіча, геніяльнага драматурга, акцёра, рэжысёра, які ў 1916 года ставіў у Вільні і ў Менску выдатныя спектаклі ў розных жанрах. І праз гэтыя ягоныя таксама вельмі дынамічныя гісторыі я б знаёміў з нашай культурай. Я пачаў бы з тых, хто працаваў на публіку, на масу. А затым ужо перайшоў бы на штосьці такое больш там, магчыма, элітарнае. Таму ніякіх праблем. Добра. А што б ты параіў нашым слухачам, вось як захаваць сябе? Як захаваць сябе, прыходзьце на мае заняткі. У мяне самыя лепшыя заняткі па культуралогіі, беларускай літаратуры, тэатру, і ўвогуле разам са мной вы будзеце вандраваць па лабірынтах беларускай культуры, знаходзіць нешта новае, аптымістычнае, моцнае і актуальнае для сябе. І тады вы захаваеце сябе. А як тебе знайсці? У Фейсбуцы, так? Мяне можна знайсці ў Фейсбуцы Васіль Дранько Майсюк, кірыліцай толькі, але па-беларуску праз і. Таму можете напісаць мне ў Фейсбук. Можете таксама набраць літаратурны вір, і ёсць старонка і ў Фейсбуку, старонка і ў Тэлеграме, і ў Інстаграме. Там все ўжо лацінкай трэба набіраць, так? Але перадусім праз Фейсбук. Я яшчэ пакуль такі чалавек марудны, трэба мне і іншыя тиктокаўскія, інстаграмаўскія рэчы асвойваць, але пакуль можна так. Я імгненна адкажу, мы дамовімся, і ўсё будзе сонечна. Добра, глядзі, зараз ужо будзем скончваць. У нас уже эфір амаль скончыўся, бач, як хутка час прыляцеў. Глядзі, яшчэ пытанне, а якое у цябе вось можа быць бліжэйшае, можа які выступ, можа які спектакль будзе?
Бліжэйшы спектакль будзе 3 верасня. Вось, Э, уже хутка так. Мы будзем з Аленай паказваць спектакль паводле Уладзіміра Караткевіча. Называецца «Жарсці» Уладзіміра Караткевіча. Пра яго, пра ягоныя творы, такі дакументальна-мастацка-лялечны нават спектакль, вельмі файны. І гэта толькі у мяне вылецела з галавы, можа, ты мне зараз нагадаеш, таму што кепская памяць на назвы. Гэта метро Палітэхніка, і там цудоўная ёсць прастора беларуская, такая кнігарня, там розныя рэчы. Не нагадаю. Я не той чалавек, які туды А мы хадзіў. ў каментарах напішам. Напішам у каментарах. Мы напішам у каментарах, таму што мне на вялікі жаль на Можа, назвы. кнігаўка, не? Не. І напішам. Мгм. Вось. Там у нас будзе спектакль о 19 гадзіне, і 3 усіх верасня. 3 Мгм. верасня усіх запрашаю, таму што это сапраўды будзе нешта файнае. Мгм. Добра, і яшчэ, можа, напрыканцы адно-два словы пра беларускую школку, якая вось зараз ужо хутка распачнецца новы навучальны год. Пра што ввогуле, наколькі я ведаю, добра, не буду я нічога тут вам хлусіць, я таксама там працую. Таму для мяне Ягора Сурскага мы запросім абавязкова іншым разам. Сапраўды, але хочацца ад цябе пачуць, так, што ёсць суботнія заняткі для рознага ўзросту, так? Так, дарэчы, Так. выбачаюся, адказваю на мінулае. Алея арміі Людовай 12 вырай. Вырай, так. Вось, Ага. алея арміі Людовай 12 3 верасня спектакль пра Караткевіча. Ага. Вот, прыходзьце ўсе. Мгм. А па суботах у Акадэміі добрай адукацыі ты маеш на ўвазе, так? Так. Але ж мы зараз хутчэй за ўсё будзем на Гурчэўскай, так? Іншы Ну так, адрес у нас там будзе. так. Мгм. Але ўсё роўна недалёка. Ну, Это для тых, хто ў Варшаве. Так. Мгм. Я там для старэйшых, ну мне старэйшы это 7-8 клас, я ім расказваю в асноўным беларускую літаратуру і польскую літаратуру. Я іх рыхтую да іспытаў, якія адбываюцца ў 7-класнікаў, 8-класнікаў па Супер. літаратуры. Вот гэта. А там і Сент-Экзюпері «Маленькі прынц», і Генрик Мгм. Сенкевич, ну і вся эта вядомая польская праграма. Мы Мгм. про это рассказываем. То есть да гэтага восьмікласістага экзамену нават ідзе падрыхтоўка. Ну так. І я Мгм. усім дапамагаю ў гэтым, вырашаць пытанні з гэтым іспытам. Ну, а для меншых, і калі застаецца час, мы вандруем па Беларусі. От зараз у нас вандроўка па Менску, от па станцыях метро. Ага. Я расказваю, хто там архітэктар, а што ён яшчэ будаваў Менску, а якія там вуліцы, а от плошча Кубаколаўца. Слухай, я сама А хто хачу да такія цябе на Кубко? заняткі. А давай для дарослых зробіш такія заняткі. Па суботах, онлайн. А па суботах я працую. А 8 вечара. Ага. А 8 вечара далучайся да нас, там толькі дарослыя. А калі хто не паспяваў нейкі дзень, я записываю відэо, можна іх глядзець, таму сур'ёзна далучайся. Супер, слухай, ну Ось. цікава, Так. вось так. Вельмі Мгм. цікава. Таму ўсіх Ага. запрашаю. То добра, дзякуй вялікі, Васіль. Спадзяюся, што сябры вам было цікава. Бачце, нават слова не магла ўставіць. Такі Васіль малайчынка, 50 минут, 50 хвілін адбыў на Дзякуй адным. вялікі табе. Дзякуй за запрашэнне. Да, і спадзяюся, мы сустрэнемся з вами. На наступным тыдні мы будзем, не скажу, хто з кім будзе, сачыце за нашай рэкламай. Будзе цікава і горача будзе, абяцаю, але ўжо не на беларускай мове. А мы з іншымі маімі гасцямі будзем абавязкова на беларускай мове, і таксама мае падкасты таксама будуць на беларускай мове. Всё, да сустрэчы, усіх люблю, усіх цалую. Да пабачэння, пакуль. Гэта Крысціна Кава і праграма «Беларускае золата» на імі радыё.